Чаго ходзяць у бальніцы? Кожны ведае, лячыцца. Там ёсць многа дактароў, і так лечаць, будзь здароў. Захварэў і я. Пайшоў. Доктар кажа: «Здайце кроў». Ой, не дам, не дам крыві. Доктар кажа: «Не раві. Калі можаш, пацярпі. Усю ноч не еш, не пі. І прыходзь да нас галодны, калі ў школе ты свабодны». Я яшчэ мацней зароў: «Для чаго мая вам кроў? Я прыйшоў прасіць даведкі». Доктар кажа: «Ну і дзеткі». Што баліць? Усё баліць. Зноў расказваю урачу я. У вушах звініць, звініць. У школу не магу хадзіць, я настаўнікаў не чую. Доктар за руку мяне цераз калідор наўскос, паказаў на кабінет. Вуха, горла, нос. Вуха хай правераць. Я пастукаў ціха ў дзверы. Думаў я, што там іх трое. Аж адзін перада мною. Дзядзька з люстрам на ілбе. Што, мой дружа, у цябе? Тут зусім ажыў я духам. Вы па вуху, я па вуху. А дзе горла, а дзе нос? Ах, каб ты здаровы рос! Я дамоў адправіў іх, сам працую за траіх. Думаў я, ну вось ён дзе, хто паможа мне ў бядзе? Доктар казырок люстраны апусціў ніжэй на лоб. Ну, таварыш паважаны, стоп, крычу я, стойце, стоп! Вы мне вушы правярайце, не чапайце вы мой нос, лепш хутчэй даведку дайце, каб я класнаму занёс. Ах, даведку, сказаў нос. Напішу табе па форме, так, як мае быць. Горла у норме, вушы у норме, нос укараціць. Досыць голову марочыць, дарагі мой друг. А хто будзе укарочваць? А я сам хірург. Бачу, кончыліся штукі, бачу, доктар мые рукі. Даў я з кабінета чосу, рады, што застаўся з носам. Чаго ходзяць у бальніцы? Кожны ведае, лячыцца. Там ёсць многа дактароў, і так лечаць, будзь здароў. Стаяў той асабліва прыгожы дзень, які звычайна бывае у канцы жніўня месяца, калі даўно скончана жніво, звезена жыта ў гумны, над апусцелым полем узлятаюць чародкі шпакоў, прадвеснікаў блізкай восені. Зямля здаецца лёгкай, бязважкай, яна ўся дыхае цішай, спакоем. Усё відаць, як на далоні, і кожнае дрэва на шляху, і калодзечны жураў у дальняй вёсцы, і зубчасты край лесу, і белявы дымок далёка-далёка, дзе праходзіць чыгунка. Нават бачыш, як трапечацца жаўцелы ліст на бліжняй бярозе, як высока-высока ў небе ляціць неведама куды самотная павуцінка. Над кумчастай мшарнай пацешна ўздымаецца бусел, паважна ляціць над полем, выцягнуўшы ўперад сваю задуменную дзюбу. «Наш бусел», — ганарыста гаворыць Міколка. «Хваліся», — смяюцца хлапчукі, — што не бусел, дык твой. А вот жа наш, глядзіце. Хочаце аб заклад на ўсе баравікі? І Міколка ўзмахвае сваім кошыкам.